Партнеры показа. Торговая марка «Бульбаш». Официальный импортер Peugeot в Республике Беларусь. Компания «Севтранс». Международный Каннский кинофестиваль у 64-й раз подтвердил свой важкий статус у кинематографичном свете. Нездарма французы выдатковываюць на яго 20 мільёнаў евро штогод. Самые уплывовые персоны кинобизнесу у маі проводят свой час менавіта ў Канне. Тут вырашаецца, якое кино мы з вами будем глядзець у бліжэйшыя некалькі гадоў. Сёлетні фестываль адметны цэлым сузор'ем знакамітых рэжысёраў. Некаторы з іх нават не змаглі ўключыць у галоўны конкурс, тым самым падняўшы статус пазаконкурсных праграм. Да прыкладу, уладальнікі каннскіх прызоў мінулагодніх фестываляў Гас Ван Сент, Бруно Дзюмон, Андрэй Звягінцаў былі ўключаны ў праграму «Асобы погляд». Уровень очень высокий, громкие имена есть, новые имена есть. Посещаемость гигантская в этом году, намного больше, чем обычно. Очень часто бывает, что есть по отдельности 2-3 картины, которые реально все ожидают. В этом году это не 2-3, это 15, как минимум, которые действительно зрители ожидали. За головную узнагороду, золотую пальмовую галину, змагалася 19 стужек. Оценивать их у гэтым годзе доверили журы на чале з американским актером Робертом Де Ніро. Дарэчы, першая золотая пальмовая галіна, якая змяніла прэмію Гран-пры за лепшы фільм конкурснай праграмы Каннскага кінафестывалю, была ўручана ў 1955 годзе. У 1960-х годах, акрамя официальной конкурсной программы, возникают две незалежные секции – Международный тыдень критики и два тыдни режиссеров. До 1972 года отбор картин, которые претендовали на удел в фестивальных программах, ажыццяўлялі сами краины-вытворцы. С этого года фестиваль здобыл незалежность и право одноособно принимать решение о формировании конкурсной программы. У 1978 годзе выканаўчым дырэктарам фэсту быў прызначаны Жыль Жакоб. Ён стварае праграму «Асобы погляд» і прыз «Золотая камера» за лепшы дэбютны фільм, прадстаўлены ў адной з фестывальных праграм. З 1964 па 1974 гады журы вяртаецца да ўручэння «Гран-пры», а з 1975-го асноўнай узнагародай сімвалам Каннскага кінафестывалю зноў становіцца «Золотая пальмовая галіна». Пачынаючы з гэтага часу прэмія штогод прысуджаецца за лепшы поўнаметражны фільм афіцыйнай конкурснай праграмы. У 1997-м пальмовая галіна набывае сучасны выгляд дзякуючы Каролін Шофёль, прэзідэнту швейцарскага ювелірнага дома Шапар, які штогод вырабляе вышэйшую ўзнагароду фестывалю. Выкананы з 24-каратнага золата прыз, уручную адліваюць з дапамогай васковой формы і ўсталёўваюць на крыштальную падстаўку. Ювелірны дом Шапар стаў супрацоўнічаць з Каннскім кінафестывалем 14 гадоў таму. І гэтае супрацоўніцтва пачалося з таго, што мы змянілі дызайн пальмавай галіны.
Кароліна, президент і креативний директор дому, вирішила додати пальмовій галіні ювелірного шику. І вона стала використовувати коштовні матеріали, такі як золото, у даному випадку жовте золото і кварц, камінь, на якому мацується пальмовая галіна. Гэта адмысловы камень высокай якасці, для якога ўжываецца смарагдавая гранка. Яшчэ адзін сакрэт пальмавай галіны, і зараз вы будзеце яго ведаць, я заўсёды аб гэтым распавядаю, унізе сцяблінка мае форму сэрца. Яно азначае любоў караліны да кінамастацтва. Вось таму наш ювелірны дом і стаў спонсарам Каннскага кінафестывалю. Гэта новая пальма. Вы бачыце, што тут напісана 2011 год. З моманту свайго стварэння прэмія «Залатая пальмавая галіна» толькі адзін раз прысуджалася жанчыне. У 1993 годзе яе атрымала ўраджэнка Новай Зеланды Джэйн Кэмпіон з карціну «Піяніна». На сённяшні дзень толькі 5 рэжысёраў уваходзяць у кола абраных, двойчы ўдастоеных высокай узнагароды. Фрэнсіс Копала, Сіхей Імамура, Білі Аўгуст, Эмір Кустурыца і браты Дардзіен. Уладальнікам галоўнага прыза 64-га Каннскага кінафестывалю «Залатой пальмавай галіны» стаў амерыканскі рэжысёр Тэранс Малік, аўтар карціны «Дрэва жыцця». У стужцы Маліка заняты зоркі Галівуда Брэд Пітт і Шон Пен. Сам Малік у Канн не прыехаў. У маі ён скончыў здымкі новага, 6-га фільма, які абяцае стаць яшчэ больш эксперыментальнай карцінай, чым папярэдняя. Крыніцы, блізкія да рэжысёра, называюць новую стужку Маліка «Пахаванне». У фільме задзейнічаны Бен Афлік, Хаўер Бардем і Джэсіка Чэйнстэн, якая сыграла галоўную жаночую ролю ў «Дрэве жыцця». Такім чынам у Кане за Тэрэнса Маліка на ўсе пытанні адказваў Брэд Пітт, якога суправаджала на «Чырвоным дыване» Каннскай лесвіцы Анджаліна Джалі. Дарэчы, Пітт выступіў у праекце і сапрадзюсерам. Працэс здымак у Тэрэнса вельмі цікавы. Гісторыя фільма адбываецца ў 50-х годах мінулага стагоддзя. Для здымак Тэрэнс арандаваў цэлы квартал. І паколькі касцюмы ў нас як у 50-х, мы маглі вольна хадзіць па ўсёй здымачнай пляцоўцы. Ён даў нам аб'ёмны сцэнарый, але ў той жа час імкнуўся ўлавіць непаўторныя моманты. Ён стаяў на пляцоўцы і чакаў унікальнага моманту, як чакаюць матылька, каб злавіць яго падхватнікам. Дзецям не давалі сцэнарый. У іх была цэлая шафа адзення, і яны самі выбіралі, што хацелі апрануць у дзень здымак. А потым мы рабілі каля 2 дубляў, і ўсё. Тэрэнс увесь час пісаў нейкія нататкі, а потым прыносіў іх нам. 3-4 старонкі, і мы спрабавалі неяк развіваць гэта далей. Гэта надало свежасць у момантах, яны ніяк не былі задуманы загадзя. Што тычыцца асвятлення, штучны свет быў толькі ў памяшканні. Усё астатняе – асвятленне натуральнае. Гэта быў надзвычайны вопыт. Не ведаю, змог бы я яшчэ раз паўтарыць такое, таму што гэта вельмі цяжка, але вы самі бачыце, што атрымалася. В жизни есть два пути. Путь природы и путь красоты. Мы выбираем, какому из них следовать. Мы аллигаторы! Ты вырастешь раньше этого дерева. Автор сценария и режиссер Тэрэнс Малик. Нужна огромная сила воли, чтобы пробиться в этом мире. Ударь меня! Ударь! Давай, сынок! Он тебя боится. Ты требуешь от него то, что по силам не каждому взрослому. Я хотел, чтобы ты был сильным, самостоятельным. Фільм «Дрэва жыцця» – успамін героя Шона Пэна пра яго дзяцінства ў Амерыцы 50-х гадоў.
Його батьки, яких сыграли Бред Пітт і Джессіка Честейн, кожний по-своєму вучить його жити. Життя спочатку просте і світле перетворяється у лабіринт. Малік переносить нас у Техас 50-х годов минулого стагоддзя. Фільм розповідає про історію старшого сина у техасской сім'ї, якой править егоїстичний і авторитарний батько, а дитячих годов до дорослого життя, коли губляються опошні ілюзії, і обновити відносини поміж батьком і сином здається уже немагчимим. Син відчуває себе страченим у сучасному світі і відчайно шукає відкази на заповітне питання биття. Що таке життя? У чим його сенс? Чи існує віра? Я думаю, гэты фільм глобальны. Думаю, ён адрасаваны ўсім людзям. Людзям усіх культур. Ён распавядае, як адбываецца працэс развіцця ад дзіцяці да юнака. Ты спрабуеш розныя рэчы. Штосьці табе падабаецца, штосьці не. І ты ўвесь час схільны да ўплыву тых, хто цябе акружае. У нашым фільме мама увасабляе дабро, любоў, усё светлае. Бацька деспатычны. Ён сімвалізуе барацьбу за выжыванне. Дзіця расце і развіваецца пад уплывам гэтых двух людзей, думае пра тое, якім ён стане, калі вырасце, сутыкаецца з жыццёвымі расчараваннямі. Мы ўсе праз гэта праходзім. Не ведаю, можа, гэта ў нейкай ступені банальна, светлы і добры вобраз маці і больш аўтарытарны вобраз бацькі, здабытчыкаў сям'і. У нашым фільме прадстаўленне герояў аб амерыканскай мары змяняецца з узростам. З гэтым сутыкаецца бацька, таму ў ім столькі злосці і агрэсіі, і ён ненаўмысна перадае гэтыя пачуцці сыну. Думаю, у фільме ёсць моманты, якія блізкія Тэрэнсу, і ёсць моманты, якія блізкія мне. Але гэта не дакладная копія нашых жыццяў. Отец, мама, вы постоянно сражаетесь внутри меня. И всегда будете. Однажды мы пойдем на землю и возрыдаем. И все поймем. Все на свете. Веди нас. До самого конца. Без любви жизнь пролетает впустую. Гран-пры, другую па значнасці ўзнагароду 64-га Каннскага кінафестывалю, падзялілі бельгійцы Жан-П'ер і Люк Дардьены, за стужку «Хлопчык» на ровары і турак Нуры Бельзе Сейлан за фільм «Аднойчы ў Анатоліі». Жан-П'ер і Люк Дардьены адносяцца да рэжысёраў, якія сабралі найбольшую колькасць узнагарод Каннскага кінафестывалю. «Хлопчык на ровары» – мінімалісцкі аповед аб адносінах бацькі і сына, стаў іх пятай працай, якая ўдзельнічае ў конкурснай праграме. У карціне занятыя нязменныя паплечнікі братоў Жэрэмі Рэнье і Алюе Гурме, а таксама новенькая Сесіль де Франс. Я ні секунды не сумнявалася, таму што гэта быў праект братоў Дардьен. Яны рэдка запрашаюць вядомых акцёраў, яны аддаюць перавагу непрафесіянальным акцёрам або тым акцёрам, якіх яны самі адкрылі. Я была вельмі шчасліва папрацаваць з імі, таму што яны прафесіяналы ў кіно і вядомы як у Еўропі, так і ў Злучаных Штатах. Калі я здымалася з Мэттам Дэймонам, я сказала яму, што буду здымацца ў братоў Дардьен, а іх фільм «Абяцанне» – гэта адзін з яго
любимых фильмов. Так, я вельми рады Генаруся тем, что я не запросили меня сдыматься. Это Сирин, я хочу рентрить к моему пэр. Какой Сирин? Сирин Катун, мой пэр обит в 5-м. У центре сюжету «Хлопчик на ровары» история 12-годового Сириля, який живе одной думкой знайсти своего батьку, який сдал его у дятинстве у притулок. Випадково он знакомится с Самантой, господиней цирульни, якая сгаджается брать его до себе на выходные. Сириль не зауважает любови Саманты, любови, у якой он так мае потребу. Гэта не казка, гэта рэальная гісторыя, гісторыя японскага хлопчыка, якую распавёў нам інспектар па справах непаўналетніх. Рэальны хлопчык, у якога не было мамы і якога бацька пакінуў у прытулку. І пакідаючы абяцаў забраць яго, але так ніколі і не вярнуўся. А хлопчык некалькі гадоў чакаў свайго бацьку. Калі нам распавялі гэтую гісторыю, мы часта гаварылі аб гэтым. Але было недастаткова матэрыялу для сцэнарыя, таму што проста гісторыя пра кінутае дзіця гэтага мала. Але ў нас быў іншы сцэнарый пра жанчыну, лекарку па імені Саманта. Гэты сюжэт таксама не атрымаў развіцця, і тады нам прыйшла думка, а што калі злучыць гісторыю пра японскага хлопчыка з гэтым выдуманым персанажам, жанчынай з іншага сцэнарыя, Самантай? І зняць фільм, у якім мы маглі б расказаць пра кінутае дзіця. Самотнае, злоснае, злоснае ад адзіноты, якая для яго невыносная. І пра тое, ці зможа Саманта дапамагчы яму, пакахаць, выцягнуць з гэтай сітуацыі. Так пачаў зараджацца сцэнарый гісторыя гэтага фільма. Гэты незвычайна кароткі фільм, які заканчваецца на 87-й хвіліне, утрымлівае мноства зусім новых для свету братоў Дардзьен элементаў. Кіно братоў, даведзенае да ідэалу ў такіх бляклых і бескаляровых фільмах, як «Розетта» і «Дзіця», абодва лаўрэаты «Золотой пальмавай галіны» у 1999 і 2005 годах, мела патрэбу ў новай рэжысуры. Па-першае, «Хлопчык на ровары» быў зняты летам, што ў навінку для рэжысёраў. Мастацкая частка, да гэтага часу абсалютна функцыянальная і амаль бескаляровая, тут аддае перавагу насычаным, амаль безгустоўным фарбам, як на вуліцы, дзе дамінуе сакавітая зеляніна, так і ў памяшканні. Усё гэта робіць фільм адным з самых камерцыйна паспяховых у кар'еры братоў Дардзьен. Мы хацелі паказаць цяперашніх нашых герояў. Нам не трэба ведаць пра тое, якім было іх мінулае. Магчыма, для іншага фільма гэта было б неабходна, але нас цікавіла іншае. Зразумець, паказаць, зможа ці не зможа гэтая жанчына выратаваць хлопчыка, і як паступіць ён, прыме або не прыме яе кахання. Гэтая сітуацыя развівалася ў рэальным часе на працягу некалькіх месяцаў, а ў фільме на працягу 1,5 гадзіны. Гэта дастаткова, не трэба ведаць, што было да таго. Здымачны перыяд заняў 55 дзён. Рэжысёры распавялі пра тое, як яны знайшлі галоўнага героя. Ён вельмі смелы хлопчык, праўда? І вельмі таленавіты. Мы вельмі хутка знайшлі яго. Ён ішоў 5-м нумарам у кастынгу. Ён гуляў сцэну, дзе тэлефануе свайму бацьку, чакае, што ён адкажа, прыедзе і кладзе трубку. І калі ён згуляў гэты эпізод, мы адразу зразумелі, што ён менавіта той, хто нам патрэбны. У яго быў такі засяроджаны выгляд. Ён чакаў бацьку па-сапраўднаму, хацеў яго ўбачыць. Было ў ім нешта такое. Напэўна, яму дапамагло каратэ. Потым мы даведаліся, што ён займаецца каратэ з 6-гадовага ўзросту. Вы разумееце, ён умеў канцэнтрыравацца. Я думаю, гэта дапамагло яму выбудаваць сваю пластыку ў фільме. Нам пашанцавала, што мы яго сустрэлі. Вельмі пашанцавала. Верныя свайму метаду, браты Дардзьен пісалі сцэнарый цэлы год і 1,5 месяца рэпеціравалі з акцёрамі, каб
паламаць іх звычкі і прымусіць ужыцца ў образы персанажаў аўтаматычна, а не механічна. Натуралізм і дакладнасць, уласцівыя кінематографу Дардзенаў, шмат у чым тлумачацца іх падыходам да працы з акцёрамі. І праца гэтая не застаецца без узнагароды. Пачынаючы з 1998 года, Жан-П'ер і Люк Дардзены зайздроснай рэгулярнасцю адзін раз у 3 гады наведваюць Кан, і кожны раз іх імёны аказваюцца ў спісе лаўрэатаў. Да таго ж, браты, адны з нямногіх рэжысёраў, якія атрымалі 2 залатыя пальмавыя галіны за «Розетту» ў 1999 і за «Дзіця» ў 2005 годзе. Так, іх манера здымаць кіно вельмі адрозніваецца. Напрыклад, у Клінта Іствуда мы амаль не рэпеціравалі, здымалі з першага дубля. Рэжысёр хацеў, каб у здымках прысутнічала некаторая спантаннасць. А браты Дардзен прапрацоўваюць кожную дэталь. Мы шмат рэпеціравалі, мы рабілі каля 25 дубляў для кожнай сцэны. To do like 25 takes, you know, for each scenes, and you know, so it's very different, but that means that there is no rules. Гэта ўсё новае для мяне, але гэта толькі пацвярджае, што для таго, каб здымаць фільмы, правілаў не існуе. Так працуе любы мастак ці архітэктар, скульптар. Для мяне, як актрысы, было вельмі цікава так папрацаваць. Гэта добры вопыт, каб навучыцца адаптавацца ў розных сітуацыях. Партнёры паказа: торговая марка «Бульбаш», афіцыйны імпартёр «Пежо» в Республіке Беларусь, кампанія «Севтранс». Сёлета ўпершыню на Каннскім кінафестывалі была ўручана ганаровая «Пальмавая галіна». Знакаміты італьянскі майстар Бернардо Берталуччы стаў яе першым уладальнікам. Я б хацеў прысвяціць гэтую ўзнагароду Вудзі Алену і Роберту Де Ніра, а таксама ўсім італьянцам, якія маюць мужнасць змагацца, крытыкаваць, абурацца, заявіў рэжысёр. Пачынаючы з гэтага года, ганаровая «Пальмавая галіна» будзе ўручацца штогод. У гэтым годзе мы стварылі асаблівую пальмавую галіну. Вось гэта «Залатая пальмавая галіна». Заўтра раніцай яе адвязуць у палац фестывалю і ўручаць пераможцу Каннскага кінафестывалю. А ў першы дзень на цырымоніі адкрыцця арганізатары Каннскага кінафестывалю ўручылі ганаровую пальмавую галіну вялікаму Бернардо Берталуччы. Мы вырашылі зрабіць яму сюрпрыз. Ніхто і не меркаваў, што мы створым новую ганаровую пальмавую галіну спецыяльна для яго. Для ўзнагароды Берталуччы выкарыстоўвалася жоўтая разнавіднасць кварца. А вось для гэтай залатой галіны выкарыстоўваўся белы кварц. Кварц для пальмавай галіны, што ўручылі Бернардо Берталуччы, быў больш цёмны, больш рэдкі, больш мудрагелісты. Мы вырашылі, што гэты дзіўны і вялікі рэжысёр заслугоўвае асаблівай пальмавай галіны.